У нас ёсць шмат кропак судакранання, мы падзяляем погляды на Лукашэнку, што Лукашенко не суб'ектны, ён не мае суверэнітэту, што нам трэба для беларусаў будаваць і маляваць ясную візію альтэрнатыўнай будучыні без России. Я думаю, што ў многіх пунктах мы сходзімся. З Марыяй Калеснікавай не было яшчэ нейкай размовы і сесіі, таму мне складаней сказаць, што яна насамрэч думае, акрамя публічных інтэрв'ю. Але я бачу, што яна мяняе свае пазіцыі, яна рэагуе на крытыку, яна бачыць той негатыў, з якім яна сутыкнулася пасля сваіх інтэрв'ю сярод беларусаў. Зараз у Літве вялікая хваля негатыву там пра заяву здымаць санкцыі. І я думаю, што там, можа быць, не хапае разумення, як працуе геапалітыка, за што санкцыі ўводзіліся. Усё-таки Віктор і Марыя прапусцілі 5 гадоў. І гэта геапалітычнага кантэксту вайны не адчуваюць альбо не бачаць. І што нам трэба, гэта выпрацаваць супольную візію, супольны план дзеянняў, супольную стратэгію, дамовіцца. Але, конечно, тыя погляды, што трэба там прабачыць Лукашэнку, зняць санкцыі, конечно, мы гэта не падзяляем, гэта не працуе.